Паважаныя нашы гледачы. Прывітанне! У эфіры чарговы выпуск праграмы «Однажды в библиотеке». Аднойчы ў бібліятэцы. Так, аднойчы ў бібліятэцы. Сённяшні выпуск прысвечаны беларускай кнізе, беларускім пісьменнікам, беларускай спадчыне. Прасцей кажучы, роднаму слову. Родное слово пявучае, в травах зялёных шуміць, звонкае, мілагучнае, у лісціку кожным трымціць. Роднае слово духмянае, схавалася ў яблыках, кветках, роснае і крамянае, водар жытнёвых палеткаў. Роднае слово чароўнае, пяшчотнае, палымянае, мудрасці продкаў поўнае, зямельцы шчыра адданае. Роднае слово матчына, старажытнае і сучаснае, наша спрадвечная спадчына, кроўная і ўласная. Хораша Алла Владимировна сказала: роднае слово – гэта наша спрадвечная спадчына. Дарэчы, спадчына. А ты ведаеш значэнне слова апостол? Ведаю, з грэчаскай мовы яно перакладаецца як пасланнік. Той, каго паслалі за нейкім даручэннем. Ого, якая ты разумная. Адкуль ведаеш? Дык я ж рыхтавалася да выпуску праграмы. У слоўнік паглядзела. Малайчына. І я паглядзеў. У новым запавеце яно набывае асаблівае сэнсавае адценне. Гэта вучань Ісуса Хрыста. Так, але мы сёння звернем увагу гледачоў на нашу літаратурную спадчыну. Кнігу нашага першадрукара Францыска Скарыны, якая так і называецца «Апостол». У 2025 годзе гэтай кнізе спаўняецца 500 гадоў. Увагу на экран! У пачатку 1520-х гадоў Францыск Скарына пераязджае ў сталіцу Вялікага княства Літоўскага, Вільню, дзе засноўвае ў доме Якуба Бабіча першую ва ўсходняй Еўропе друкарню і пачынае там кнігадрукаванне. Менавіта ў гэтай друкарні выйшла ў свет у сакавіку 1525 года яго кніга «Апостол», апошняе вядомае друкаванае выданне Скарыны. Кніга выдадзена на царкоўна-славянскай мове са шматлікімі лексічнымі і граматычнымі асаблівасцямі старабеларускай мовы. Адной з крыніц перакладу лічыцца чэшская Біблія 1506 году. Выданне пачынаецца тытульным лістом, пасля ідзе прадмова, пасля якой змешчаны кнігі дзеянняў апосталаў, лісты апосталаў і лісты апостала Паўла. У канцы лістоў даецца агульнае пасляслоўе, а таксама тэкст пра ўжыванне ў выданні чырвонага колеру. Некаторыя цяжкасці для разумення слоў вытлумачаны на палях. Кожная частка выдання мае прадмову, напісаную кніжным стылем старабеларускай мовы. У 22 прадмовах Скарына раскрывае маральна-этычную праблематыку і духоўную дасканаласць чалавека. Прадмовы, у параўнанні з іншымі прадмовамі да кніг Бібліі, маюць больш царкоўна-рэлігійны характар. Фармат выдання у 1/8 ліста. Такі фармат быў зручным для шырокага карыстання. Аб'ём выдання 351 ліст, які сабраны ў 45 сшыткаў. Набор выкананы ў 10 радкоў вышынёй 53 мм, на паласе 20 радкоў. Апостол надрукаваны дзвюма фарбамі – чорнаю і чырвонаю. Чырвоная фарба называлася кінавар. Гэта асаблівае адценне чырвонага колеру і фарба гэтага колеру. Яна выкарыстоўвалася для аблягчэння карыстання кнігаю. Чырвонаю фарбаю надрукаваны агульны загаловак кніг
і на тытульным лісце, і назва першага раздзела, указанне на бакавых палях, дзён тыдня, ініцыялы на тытульным лісце, а таксама кінавар ужываўся для выдзялення найбольш важных частак тэксту. Выданне не мае ілюстрацый, аднак у ёй вялікая колькасць заставак, канцовак, гравіраваных буквіц. У заключнай частцы апостала, напрыклад, на 32 старонках размешчана 47 заставак, 19 малюнкаў, прычым 4 з іх намаляваны чырвонай фарбай. Для прыгажосці сваіх кніг Скарына ўжываў у пачатку раздзелаў вялікія літары-ініцыялы. Упрыгожваў іх з кветкамі, з лістамі, садавінамі, рыбкамі, птушкамі і людзьмі. Кніга «Апостал» захавалася, на жаль, толькі ў 10 экземплярах, якія знаходзяцца у бібліятэках Масквы, Санкт-Петербурга, Вільнюса, Львова і Лондона. Вось гэта сапраўдная спадчына і літаратурны скарб. Згоден. На жаль, што няма ніводнага экземпляру ў нашай краіне. Вядома, шкада, але ў Маскву і Санкт-Петербург усё ж можна з'ездзіць як-небудзь і паглядзець на ўласныя вочы. А пакуль добра і тое, што мы пра гэта самі даведаліся і іншым расказалі. Гэта ж не жарт, 500 гадоў кнізе нашага першадрукара. Ну, калі мы ўжо загаварылі пра юбілей кнігі, то прапаную звярнуць увагу на юбілей пісьменніка. Ты каго маеш на ўвазе? 16 лютага спаўняецца 100 гадоў з дня нараджэння беларускага пісьменніка Івана Навуменкі. А, ведаю, мы чыталі яго творы на уроках беларускай літаратуры. Вось, давай крышачку і пазнаёмім нашых гледачоў з асобай і творчасцю гэтага пісьменніка. Іван Яковлевич Навуменка нарадзіўся 16 лютага 1925 года у вёсцы Васілевічы Рэчыцкага павета Гомельскай вобласці у сям'і чыгуначнікаў. Са студзеня 1942 года удзельнік Вялікай айчыннай вайны, падпольшчык, пасля партызан. У 1943 годзе прызваны ў армію, удзельнічаў у баях на Ленінградскім і першым украінскім франтах. Пасля вайны Іван Навуменка жаніўся, але першая жонка памерла. У сям'і было 3 дзяцей. Жылі на вуліцы Карла Маркса, 36. Суседзямі былі Уладзімір Караткевіч, Іван Шамякін, Васіль Вітка, Ніл Гілевіч, Янка Брыль, Петро Глебка. З усімі былі сяброўскія адносіны. У сям'і размаўлялі толькі на беларускай мове, нават тыя, у каго бацькі былі з Расіі. Іван Яковлевич за гады жыцця працаваў у розных месцах, у газетах, часопісах, выкладчыкам у Беларускім дзяржаўным універсітэце, дырэктарам Інстытута літаратуры імя Янкі Купалы, быў віцэ-прэзідэнтам Акадэміі навук БССР. Усюды працаваў плённа, шчыра і аддана. Памёр 17 снежня 2006 года ва ўзросце 81 года. Яго па праву лічаць летапісцам эпохі. На жыццёвым шляху народнага пісьменніка Беларусі, заслужанага дзеяча навукі, акадэміка Нацыянальнай акадэміі навук, доктара філалагічных навук адлюстроўваўся лёс цэлага пакалення літаратараў-франтавікоў. Частка гісторыі нацыянальнай літаратуры і навукі. Творы пісьменніка з'яўляюцца значным укладам у скарбніцу беларускай навелы. Ён зарэкамендаваў сябе як таленавіты навеліст, праніклівы лірык, удумлівы і шчыры апавядальнік. Асаблівае месца ў творчасці пісьменніка займае партызанская трылогія «Сасна пры дарозе», «Вецер у соснах», 43. У гэтых творах ваенная трагедыя бачыцца вачамі пакалення 17-гадовых,
і памяць пра подзвіг свайго пакалення назаўсёды застаўся крыніцай натхнення пісьменніка. Іван Навуменка – майстар і дзіцячай прозы. Яго творы «17-й весной», «Вайна ляцітавай копанкі», «Пераломны ўзрост», «Хлопцы-равеснікі», «Таполі юнацтва», трылогія «Дзяцінства, падлетак, юнацтва» і іншыя захопліваюць шчырасцю, праўдзівасцю, дзіцячай няўрымслівасцю, раскрываюць душы дзяцей, іх імкненні і мары, паказваюць, чым і як жылі дзеці і падлеткі пераломнага ўзросту. Цікавая і даследчая дзейнасць Івана Навуменкі. Вядомыя літаратуразнаўчыя манаграфіі Янка Купала «Духоўны воблік героя», Якуб Колас, Змітрок Бядуля, Максім Богданович і іншыя і зараз шырока выкарыстоўваюцца настаўнікамі, студэнтамі, вучнямі і проста зацікаўленымі чытачамі. За даследчую дзейнасць яму было прысуджана званне лаўрэата дзяржаўнай прэміі БССР імя Якуба Коласа. Пісьменнік узнагароджаны таксама медалём Францыска Скарыны і ордэнамі Чырвонай зоркі, Айчыннай вайны другой ступені, працоўнага чырвонага сцяга і айчынны трэцяй ступені. Дзеці пісьменніка годна працягваюць несці прозвішча бацькі. Сын Навуменка Павел Іванович, кандыдат філалагічных навук, выкладчык філфака Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Дачка Валерыя Івановна, афтальмолог, кандыдат медыцынскіх навук, дацэнт Беларускага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. Дачка Таццяна Івановна, доктар мастацтвазнаўства, прафесар Расійскай акадэміі музыкі. Іван Навуменка быў чалавек яркі, таленавіты, неверагодна пазітыўны і душэўны. Чытайце творы Івана Навуменкі. Яны напісаныя без усякага пафасу, простай мовай і прыцягваюць сваёй шчырасцю і адкрытасцю душы пісьменніка. Цікавы пісьменнік. Сёння ж вазьму і прачытаю які-небудзь яго твор. Пачытай, не пашкадуеш. А я возьму Рыгора Барадуліна. Чаму Барадуліна? Па-першае, я некаторыя творы Івана Навуменкі ўжо прачытала. Па-другое, я вельмі люблю паэзію. Ну, а па-трэцяе, Рыгор Барадулін таксама юбіляр. Яму 24 лютага 90 гадоў. Рыгор Барадулін – гэта той, хто напісаў «Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем»? Так, і я прапаную пад песню групы «Песняры» на словы Рыгора Барадуліна паглядзець на беларускага паэта і яго творчасць у нашым відэароліку. З задавальненнем. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душою ты стаў чысцей і не страціў святое штосьці. Помніць свой наіржышчы цень, не забыть, як зовут суседа, помнить, як сустракае дзень за сяброўскім столом бяседа. Не забыть, як морозом злы, клямка пальцы пячэ балюча, і адкуль на столе твоим бохам свежага хлеба пахучы.
неба дома бывать не гостем, как душою ты стал чистей и не стратил святой, что стиль. Якая ж все-таки пригожая наша беларуская мова. Вядома ж, ужо нават дзіця напэўна ведае, што па мілагучнасці наша родная мова займае другое месца ва ўсім свеце. Нагадваем, што 21 лютага ва ўсім свеце адзначаецца Дзень роднай мовы. Памятайце пра гэта, любіце і шануйце сваю родную мову. Гэта сапраўды наша спадчына, наш найвялікшы скарб. Напрыканцы праграмы мы прапануем вам паглядзець віртуальную выставу кніг на роднай мове, якія ёсць у нашай школьнай бібліятэцы. Глядзіце, выбірайце і, вядома ж, чытайце беларускія кнігі. Да новых сустрэч! Усяго вам добрага! Ручаёк лясны у ранішняй цішы звініць удаль плыве, як пошум спелай нівы, як зорны перазвон мелодыя душы. Маёй айчыны спеў высокі і праўдзівы. Ты бабуліна казка, ты матуліна ласка, ты гаючая краска, ты ад болю замова. Хлеб на чистым обрусе, храм, где Богу молюся. Ты душа Беларуси, беларуская мова. Успомним, кто мы есть, что мы гаспадары у еднасці людской, а не ў зацятай змове. Давайте говорить народной на сваёй, на беларускай мове. Ты бабулина казка, ты матулина ласка, ты гаючая краска, ты от болю замова. Хлеб на чистым обрусе, храм, где Богу молюся. Ты душа Беларуси, беларуская мова. Любов'ю Беларусь мы здолеем сагрэць. Радзімая зямля майго жыцця аснова. Не дай памерці нам, не дай нам анямець. Мы будем жыць датуль, пакуль жывая мова. Ты бабулина казка, ты матулина ласка, ты гаючая краска, ты от болю замова. Хлеб на чистым обрусе, храм, где Богу молюся. Ты душа Беларуси, беларуская мова. Ты бабулина казка, ты матулина ласка, ты гаючая краска, ты от болю замова. Хлеб на чистым обрусе, храм, где Богу молюся. Ты душа Беларуси.